Які чыноўнік дзёрзка адказвае Лукашэнку? Што і чаму просіць Сяргей Ціхановскі, а таксама якая незаўважная катастрофа адбылася ў Беларусі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Планёрка Лукашэнкі скончылася скандалам. Сёння прайшла вялікая нарада, на якую запрасілі як топ-чыноўнікаў, так і міністраў. Акрамя таго, па відэасувязі падключылі і кіраўнікоў абласцей. Як пафасна піша Наталля Эйсмонт, цытата: «Палац незалежнасці сёння гэта галоўны штаб бітвы за ўраджай». Канец цытаты. І ў гэтым штабе, як звычайна, лютуе ўсё той жа галоўнакамандуючы. Комитет госконтроля, Генеральная прокуратура и наша милиция информируют меня, что в ряде регионов плохо подготовились к уборочной страде. Цікава, што праблемы агучвае і сам Лукашенко. І гэта настолькі красамоўна, што нават не патрэбныя ніякія каментарыі. Зерноуборочные комбайны не готовы к работе практически в каждом третьем из проверенных хозяйств республики. При этом в отдельных организациях к ремонту даже не приступали из-за отсутствия запасных частей и механизаторских кадров. Вельмі адметная яшчэ і наступная фраза Лукашэнкі, які зноў пажаліўся, як яму не пашанцавала з народом. Уважаемые друзья, я хорошо осведомлен в этом плане, не задействуя милицию. Что только можно, то и воруют. Пресечь надо железным образом. На фоне гэтага Лукашенко заклікаў міністра ўнутраных спраў Кубракова максімальна жорстка ўзяцца за справу. Я имею в виду дисциплину, организацию, кроме одного – воровства. Это ваш вопрос. Здесь закручиваете по линии милиции, да и других правоохранительных органов на всю катушку. Акрамя таго, прагучаў і яшчэ адзін загад Кубракову – перадаць міліцыю ў падпарадкаванне мясцовым чыноўнікам. Маўляў, такім чынам сілавікі будуць дапамагаць наводзіць дысцыпліну падчас жніва. Ну і, канешне, класіка. Калі гэта штаб і бітва за зерне, то вось вам і мабілізацыя ад Лукашэнкі. Какое положение с механизаторскими кадрами? Вот за это надо уже не только уши, но и голову отрывать. Мы в прошлом году немало об этом говорили, и я просил за зиму. Несчастных 1200 или сколько там не хватает механизаторов, они все в городах, которые раньше работали помощниками, работали комбайнерами. С ними надо было договориться и привлечь их, мобилизовать их, говоря военным языком, на уборку урожая. Затым жа пачалася феерыя, бо проста на нарадзе ў Лукашэнкі пасварыліся чыноўнікі, а сам ён не ведаў, каго падтрымаць. А ўсё пачалося з таго, што кіраўнік дзяржкантролю Герасімаў паскардзіўся Лукашэнку. Маўляў, віцебскія чыноўнікі хаваюць важную інфармацыю ад яго ведомства. Кіраўнік Віцебскай вобласці Александр Суботін публічна заступіўся за свайго першага намесніка і пачаўся амаль што скандал, адказным за які Лукашенко адразу же прызначыў сваю любимую чыноўніцу. Не понял, как это вам могли запретить не дать информацию? И где этот чинуша, который не дал вам информацию? Первый зам запретил своим подчиненным давать нам информацию в устной форме. И где этот первый зам? Почему он у вас с наручниками не ходит по Минску или не находится в местах не столь отдаленных? Если это так. Это так, это было непосредственно перед селектом. Это правда. Минуту, ну что неправда? Вся информация в любом доступе, в любом формате. Мы ничего не скрываем, даже, может, показываем больше, чем нужно. Наталья Ивановна, сегодня-завтра разберитесь, где что было и как, и доложите мне. Але адметна, што Герасімаў не спыніўся. Апошнім часам ён набірае вагу ў вачах Лукашэнкі і падобна гэта адчувае. Таму можа сабе дазволіць і вось такую пікіроўку. Ну а вы к губернатору обратились? Я информацию взял, но некоторые думают, что если они будут что-то скрывать, ситуация в области улучшится. Я информацию найду в любом случае. Василий Николаевич, я это и понимаю. Поэтому, если действительно это так, принимайте самые жестокие решения. Но если так... Тут Лукашенко вырашыў неяк разруліць сітуацыю, але заблукаў так, што па выніку вінаватым у яго атрымаўся не столькі хлуслівы рэгіянальны чыноўнік, колькі правяраючы, але ж кіраўнік КДК не змаўчаў і тут. Раз тебе какой-то чиновник не дал информацию, я бы уже задумался над подчиненным. Чего же ему не дают информацию? Он должен работать так, чтобы даже до вас не доводить эти вопросы. Подчиненный информацию нашел, и дело не в этом факте. Чтобы было понятно, что такими путями картину не исправишь. Вот в чем суть.
И все эти приписки, искажения информации ни к чему хорошему не ведут, потому что мы потом принимаем неправильные решения. Это совершенно верно. Поэтому вы мне вот в результате своего доклада не доложили, что кому-то надо за информацию за эту принять решение. Даже вот этот факт. Ну вот мы услышали. Какое я должен принять решение? За такое Лукашенко тут же выписал претензии и особисто Герасимову. Понимаете, надо при оценке видеть объем, масштаб недоработок. Не надо вот просто так плохо и все. Плохо и все. Ну, слушайте, во-первых, вы создаете фон определенный. Во-вторых, вы же президенту докладываете. Память у меня на это очень хорошая. Я не к тому, чтобы вы это не делали. Это надо делать, жестко делать, но надо анализировать. Не просто пришел, увидел, победил, а надо анализировать и делать соответствующие выводы. У нейкі момант Лукашенко фактычна трапіў у барадаты анекдот. Той, дзе без яго і з бульбай не могуць разобраться. Упаси вас Господь, мне доложат о том, что вы не обработали картофель, и опять будем переживать в будущем году, марте-апреле месяце, что у нас картошки не хватило. Обработать нужно картофель, уход должен быть. Скончыўся же выступ Лукашэнкі лекцыяй пра пакос травы і ратаванне кармоў, а таксама вось такой высновай. Но я об этом говорю, а вы меня не слышите. Печально. Сергей Ціхановскі папрасіў аб дапамозе. Ён паведаміў, што выйшаў з турмы з падарваным здароўем і цяпер збірае 8 тысяч еўра, якія пойдуць выключна на медыцынскія патрэбы. Ціхановскі прыводзіць спіс працэдур: 2500 на поўнае абследаванне, 4,5 на стаматолага і яшчэ 1000 на карэкцыю зроку. Падтрымаць збор можна на пляцоўцы Байсол. Ціхая катастрофа адбылася ў Беларусі. Белстат засакрэціў шмат якую статыстыку, але ў адкрытым доступе застаюцца даныя аб транспарце. І калі прааналізаваць гэтыя лічбы, то высновы шакуюць. Калі коратка, то з 2016 па 2019 год агульная колькасць пасажыраў, перавезеных усімі відамі транспарту, трымалася практычна нязменнай, каля 2 мільярдаў паездак. У 2020 годзе пасажырапаток рэзка ўпаў на траціну, бо, нягледзячы на афіцыйнае ігнараванне ўладамі ковіду, многія людзі самаабмежавалі карыстанне грамадскім транспартам. Пасля пандэміі лічба павінна была вярнуцца на дакавідны паказчык, але ж гэтага не адбылося, і ў 2024 годзе розніца складае мінус 14%. Дык а што ў гэтым такога страшнага? Такое скарачэнне пасажырапатоку указвае на скарачэнне насельніцтва, роўнае 1 мільёну і 200 тысячам чалавек проці 2019 года. І гэта катастрофа і новы страшны рэкорд, бо паводле афіцыйных дзяржаўных даных насельніцтва Беларусі з 19 до 25 гадоў скарацілася на 320 тысяч чалавек, да 9 мільёнаў 100 тысяч. Па факце жа лічба ў разы большая, і Беларусь згубіла больш за мільён. Выглядае, што рэальную колькасць насельніцтва Беларусі мы даведаемся толькі пасля адыходу Александра Лукашэнкі ад улады. Але нагадаем, што перад яго прыходам да ўлады ў 94 годзе у Беларусі жыло 10 мільёнаў 200 тысяч чалавек. Лукашэнкаўцы даўно ўзяліся за беларускіх дзяцей, а цяпер пад'ехаў і новы закон. Фактычна ён праводзіць ідэалагічную фільтрацыю ўсіх, хто працуе з дзецьмі. Гэты закон указвае асоб, якім нельга працаваць ані педагогамі, ані нават рабочымі ці прыбіральшчыкамі ў навучальных установах Беларусі. Такая забарона дзейнічае для людзей, якіх судзілі па некаторых крымінальных артыкулах. Сярод такіх, напрыклад, забойства, разбэшчванне малалетніх, распаўсюд наркатычных рэчываў і гэтак далей, а таксама народны артыкул 342 «Удзел у мірных пратэстах». То бок, на думку дзяржавы, чалавек, які сфоткаўся з бел-чырвона-белым сцягам у 20-м годзе ці выйшаў на мірныя маршы, настолькі же небяспечны для беларускіх дзяцей, як гвалтаўнік ці забойца. Акрамя таго, гэты закон абавязвае бацькоў абараняць дзяцей ад шкоднай інфармацыі ў інтэрнэце, але як гэта рабіць, ніхто не тлумачыць. Але ж гэтая норма таксама зразумелая і зробленая для таго, каб максімальна перакласці адказнасць на бацькоў. За парушэнне закона прадугледжана адміністрацыйнае пакаранне і патэнцыйна прызнанне сям'і ў становішчы сацыяльнай небяспекі. Дзейнічаць новы закон пачне праз 6 месяцаў пасля яго апублікавання, то бок у сярэдзіне студзеня наступнага года.
Ну і яшчэ крыху ў працяг тэмы. У Магілёве раскруціўся вялікі скандал вакол дзіцячага садка нумар 78. Нехта зняў на відэа, як выхавацелька абыходзіцца з дзецьмі. Па правілах Ютуба мы не можам апублікаваць сам ролік, але сутнасць наступная. Дзяўчынка кідалася пяском у іншых дзяцей, і адна з выхавацелек вырашыла пакараць малую наступным чынам. Жанчына схапіла дзяўчынку і расцёрла пясок проста па яе твары. Таксама на відэа бачна, як жанчына дзёргае і штурхае іншых дзяцей. Прычым усё гэта робіцца на вачах іншай выхавацелькі, якая ніяк не рэагуе на дзеянні сваёй калегі. Па выніку розгалас дайшоў нават да сілавікоў, якія паведамілі, што работніцу садка пакаралі ў дысцыплінарным парадку. Але падобна, што гэта яшчэ не канец гісторыі, бо цяпер праверку праводзіць пракуратура і, магчыма, нават будзе заведзеная крымінальная справа. Беларускую дзяржаву просяць правесці таямнічую пенсійную рэформу. Такі заклік прагучаў на абмеркаванні праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця Беларусі на будучую пяцігодку. Падчас абмеркавання удзельнікі і заявілі пра неабходнасць пенсійнай рэформы. Вось толькі чаго яны хочуць альбо што прапануюць, застаецца таямніцай. У афіцыйнай справаздачы з мерапрыемства ніякія дэталі не ўдакладняюцца. Але, як заўважыў партал «Зеркала», на гэтым абмеркаванні прысутнічалі і прадстаўнікі бізнес-саюзаў, у тым ліку кіраўніца Саюза прадпрымальнікаў і наймальнікаў Жанна Тарасевіч. Менавіта яна ў 22-м годзе прапаноўвала падняць для жанчын пенсійны ўзрост да 63 гадоў. Цяпер ён складае 58 гадоў для жанчын і 63 для мужчын. Тут варта нагадаць, што раней беларускія чыноўнікі і сапраўды абмяркоўвалі павышэнне пенсійнага ўзросту, прычым гаворка ішла толькі пра жанчын. Таксама яшчэ больш павысіць пенсійны ўзрост раілі беларусам і ў міжнародным валютным фондзе. Але ж нядаўна Міністэрства працы і сацыяльнай аховы рашуча заявіла, што падвышэнне пенсійнага ўзросту ў Беларусі не разглядаецца. Беларускія банкі прымаюць новаўвядзенні па картках. Недзе змены пазітыўныя, а недзе не вельмі. Напрыклад, Сбербанк папярэдзіў кліентаў, што будзе закрываць некаторыя рахункі, а прычынай стане адсутнасць аперацый па іх на працягу 1 года. Калі чалавек трымае грошы на рахунку і ніяк імі не карыстаецца, то Сбербанк такі рахунак закрые, а грошы пералічаць на іншы. Там грошы будуць нейкі перыяд чакаць свайго ўладальніка, а калі той іх не забярэ, то, цытата, «сродкі па заканчэнні тэрміну устаноўленага законодаўствам Беларусі будуць залічаныя ў даход банка». Будучая праблема ці індустрыяльны крок наперад. Стала вядома, дзе ў Беларусі пабудуюць новы цэлюлозна-кардонны камбінат. Папярэдні ён з'явіцца ў гарадку Дуброўна Віцебскай вобласці, і рашэнне ўжо прынятае. Па словах міністра лясной гаспадаркі Александра Куліка, урад шчыльна займаецца гэтай тэмай і камбінат будзе пабудаваны, прычым з прыцягненнем кітайскіх тэхналогій. Але партал «Зеркала» слушна нагадвае, што мінулы такі праект аказаўся праблемным. Светлагорскі цэлюлозны камбінат таксама задумываўся як паспяховы кітайскі інвестпраект, аднак дабудоўваць завод давялося самастойна Беллеспаперпраму. Да таго ж, мясцовыя жыхары доўгі час былі настроеныя супраць прадпрыемства, і недарма, бо ў 19-м годзе ўвесь Светлагорск накрыў з'едлівы непрыемны пах адкідаў цэлюлозна-кардоннага камбіната. З гэтай справай разбіралася нават Мінпрыроды, але праз 2 гады праблема ўсё яшчэ трывожыла гараджан. А ў 23-м годзе з прадпрыемства спагналі больш за $1 мільён за шкоду, нанесеную навакольнаму асяроддзю. У тым жа 23-м на светлагорскім прадпрыемстве адбылася гучная трагедыя. Падчас ачысткі абсталявання адбыўся выбух роўны 700 кілаграмам траціла, у выніку чаго загінулі 3 рабочых. Што будзе з яшчэ адным такім жа камбінатам, невядома, але, магчыма, праз абурэнне ў Светлагорску новае прадпрыемства і хочуць пабудаваць у невялікім гарадку, бо ў Дуброўне жыве менш за 7000 чалавек. Тым часам Генпракуратура Беларусі б'е трывогу наконт экалагічнай сітуацыі ў беларускіх рэках. Закрыты дакумент, які ведамства накіравала ў Мінпрыроды, цяпер здабылі журналісты партала «Зеркала». У дакуменце адзначаецца, што за 24 год у вадаёмы Беларусі было скінута 3 мільёны кубаметраў сцёкавых вод з перавышэннем дапушчальных канцэнтрацый забруджвальных рэчываў, і гэтая лічба рэзка вырасла, бо ўсяго толькі годам раней аб'ёмы былі ў 2 разы меншыя. Згодна з дакументам, асаблівую трывогу
чаго выклікае басейн ракі Дняпро. Тут маюцца на ўвазе як сама рака і яе прытокі, Бярэзіна, Сош і Свіслач, так і азёры і вадасховішчы побач. Паводле статыстыкі, у 24 годзе туды патрапіла 70% ад агульнага аб'ёму забруджаных сцёкаў, і гэты паказчык у 3 разы перавысіў узровень 23 года. Указваюцца і вінаватыя. На думку Генпракуратуры, адна з прычын гэта дрэнная праца жыллёва-камунальных службаў, якія неэфектыўна чысцяць сцёкавыя воды. Другая прычына – гэта праблемы з рэканструкцыяй ачышчальных збудаванняў. Таксама прокуратура вінаваціць і чыноўнікаў як на месцах, так і непасрэдна ў Мінпрыроды. Вясёлыя беларускія рэкорды. Цяпер адзначыліся брэсцкія чыноўнікі. Яны хочуць паставіць у горадзе гіганцкую скульптуру гузіка. Маўляў, ёсць прыкмета. На ўдачу патрымацца за гузік на мундзіры брэсцкага ліхтаршчыка. І новы арт-аб'ект будзе сімвалізаваць менавіта гэты гузік. Чыноўнікі хваляцца, што скульптура будзе больш за 3 метры ў дыяметры, і гэта самы вялікі гузік на постсавецкай прасторы. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.